Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. У прыярытэце абарона правоў. Вынікі работы сёння падвялі на пасяджэнні Савета абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Равеснікі перамогі пра час і пра сябе. У Гомелі прэзентавалі кнігу ўспамінаў тых, хто нарадзіўся ў канцы вайны. Вялікая святыня. У Мазыр прыбыў каўчэг з часціцай пояса Прасвятой Багародзіцы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Якасная і рэальная дапамога. Юрысты прафсаюзаў Гомельшчыны дапамаглі работнікам вярнуць праз суд больш за 73 тысячы рублёў. Лічбы за 2025 год сёння агучылі на выніковым пасяджэнні Савета абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Абарона працоўных правоў – адзін з ключавых напрамкаў дзейнасці. Прававыя інспектары за мінулы год падрыхтавалі больш за 120 дакументаў у суды. Каля 50 спрэчак былі вырашаны на карысць работнікаў без звароту ў гэтую інстанцыю. Адна з самых запатрабаваных і эфектыўных форм дапамогі – рэспубліканскі прафсаюзны прававы прыём грамадзян. Наши правовые приемы и правовые просвещения почти 700 тысяч человекам оказали посильную помощь. И хочу сказать, что мы постарались максимально не довести до судов все обращения наших граждан. И в рамках суда мы вернули людям 73 тысячи денег, которые незаконно либо неправильно были выплачены. Вызначылі і планы на бягучы год. Акцэнт на падтрымку жанчын у побыце, на вытворчасці, у кар'еры. Прафсаюз Белправмаш прапанаваў адпаведныя праекты. В этом году мы рассматриваем такие проекты, как конкурс детского рисунка «Белорусская красуня». Мы рассматриваем внесение в коллективные договоры различных положений, которые поддерживают женщину и семью, выплаты материальной помощи к 1 сентября, женщины, которые находятся в декретном отпуске. То есть это все направлено для того, чтобы женщину поддержать на производстве, в обществе, в семье и в целом в жизни нашей страны. Сёння прафсаюзы Гомельшчыны аб'ядноўваюць каля 500 тысяч работнікаў. Колькасць первічных арганізацый расце, у тым ліку за кошт прыватнага сектара. Галоўныя прыярытэты – умовы працы, заработная плата і занятасць. Іх дзяцінства выпала на час разрухі, а юнацтва на гады вялікіх будоўляў і пасляваеннага адраджэння роднай зямлі. У Гомелі прэзентавалі кнігу «Равеснікі перамогі пра час і пра сябе». Гэта праект выдавецкага дома «Гомельская правда», абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын і раённых газет, прымеркаваны да 80-годдзя перамогі. Есть такой замечательный, уникальный проект Белорусского союза женщин «Девочье венок к миру». В этом проекте принимают участие молодежное крыло всех областных организаций и города Минска. И вот мы предложили свой проект «Ровесники Победы о времени о себе». Этот проект стал победителем республиканского конкурса. В результате этого проекта была издана книга, в основу которой положены истории и судьбы замечательных людей, которые родились в непростое время, в 44-45 годах. 27 герояў, 27 жыццёвых нарысаў, але за кожным цэлая эпоха. У кнізе сабраныя апавяданні пра тых, хто аднаўляў разбураную краіну. Урачы, настаўнікі, навукоўцы, вайскоўцы і простыя рабочыя. Менавіта яны вярталі да жыцця гарады і вёскі, сельскую гаспадарку і вытворчасці, рабілі перадавыя адкрыцці. Я нарадзіўся ў СССР у пераможным 45-м. Не гер, не містер і не сэр. Я быў таварышам заўзятым. Жыў, як усе, не шыкаваў. Але як бруд не пабядняўся. Жытло сям'і пабудаваў, дзе сын пад дрэвам усміхаўся. Жыў, як усе, і напаткаў. Чарнобыль і перабудова. Сівелы у роспачы блукаў, жыццё пражыўшы напалову. Цяпер жыву і як усе, сам кожны новы дзень планую. Збіраю шчасце пакрысе і перамогі стос натую. Героі выдання – нашы землякі. Для кожнага гэта магчымасць звярнуцца да маладога пакалення, каб праўда пра людзей, якія заваявалі перамогу, а потым будавалі мірнае жыццё, захавалася і перадавалася далей. Урываемся ў пасяўную, галоўны вясновы тренд садсетак.
Маштабная вясновая акция атрымала асаблівую папулярнасць у Instagram и TikTok. Инициатива объединала сельских жыхароў и гараджан, работников социальной сферы и культуры по всей краине. Конечно, не засталіся ў баку молодежные организации и блогеры. Мэта – показать асаблівую атмосферу пачатку сельскохаспадарчага сезона, цяжкую, але натхняльную працу на зямлі. Удзельнікі дзеляцца кароткімі відэа под дынамічную музыку, дэманструючы выхад трактароў у поле, працоўныя будні аграрыяў, калектыўны дух і здаровы гумар. Каб стаць удзельнікам тренду, трэба зняць відэа пра тое, як вы ці ваша арганізацыя рыхтуецца да вясновых палявых прац, накласці энергічную музыку і апублікаваць пост з хэштэгам. Сёння Гомельская спецыяльная школа-інтэрнат нумар 5 стала пляцоўкай для трэнінгу па міжнароднай праграме «Здаровыя спартсмены». Каля 30 выхаванцаў установы пазнаёміліся з магчымасцямі глобальнага руху Special Olympics. Заняткі пачаліся з лёгкай размінкі і майстар-класаў. Студэнты Гомельскага медыцынскага універсітэта у якасці валанцёраў дапамагалі выхаванцам. На трэнінгу распавялі аб правільным харчаванні, карысных звычках, показалі комплекс практыкаванняў, якія дапамогуць заставацца ў добрай фізічнай форме. Коррекция для нас – важное направление для развития данных детей на уроках физической культуры и адаптивной физической культуры. А также, спасибо вот этому тренингу, развивается крупная координация, крупная моторика и мелкая моторика у учащихся. Тренинг проходит у рамках сумеснага плана мерапрыемстваў прэзідэнцкага спартыўнага клуба и беларускага камітэта Special Olympics. Асноўная мэта – навучыць навыкам здаровага ладу жыцця дзяцей і моладзь з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Асноўная ідэя ў тым, што спортсмен Special Olympics – гэта перш за ўсё здоровый спортсмен. Мы проводим тренинговое мероприятие для того, чтобы научить наших детей понимать, что значит здоровье, зачем его беречь. И тренируем различные функции. Это дыхание, это сердечная мышца, это различные психические процессы, которые тоже помогают спортсменам сосредотачиваться, собираться с силами, собирать все свои возможности, чтобы побеждать впоследствии на соревнованиях по программам Special Olympics. Для гэтых дзяцей кожны выхад на спартыўную пляцоўку – маленькая перамога над сабой. Special Olympics дае магчымасць не толькі палепшыць фізічную форму, але і знайсці сяброў, паверыць у свае сілы і адчуць сябе часткай вялікай спартыўнай сям'і. У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны сёння падвялі вынікі юрыдычнай алімпіяды школьнікаў. Яе ладзяць Управленне следчага камітэта па Гомельскай вобласці, юрыдычны факультэт і кафедра грамадзянска-правовых дысцыплін ГДУ. Сярод самых дасведчаных у правовых пытаннях вучань 44-й гомельскай школы Даніил Рышкін. З дзяцінства хлопец марыў пайсці па кроках бацькі і стаць юрыстам. Самыя улюбёныя кірункі ведаў – правазнаўства і пракуратура. Даніил упэўнены, што для яго удзел у алімпіядзе выдатны шанс заявіць пра сябе. Гэтыя чаканні апраўдаліся. Хлопец заняў першае месца. Мне достаточно легко дается обществоведение или же право. Это было у меня еще с самого моего юношества, и у меня не возникло абсолютно никаких проблем. За званне лепшых змагаліся больш за 180 удзельнікаў, 20 з іх удастоіліся прызавых месцаў. Алімпіяда праводзіцца для папулярызацыі юрыдычнай прафесіі і следчай дзейнасці. Следственный комитет Республики Беларусь на сегодняшний день предъявляет достаточно высокие требования к потенциальным кандидатам для приема к нам на службу. Проведение такой областной юридической олимпиады, она позволяет выявить целеустремленных, интеллектуально развитых, обладающих достаточными навыками и познаниями учеников, которые в перспективе могут поступить на юридический факультет по целевому обучению. Пасля выпуску спецыялістам, якія навучаліся на умовах мэтавай падрыхтоўкі, прысвойваецца званне лейтэнанта юстыцыі і прадастаўляецца гарантаваная праца ў следчых падраздзяленнях Гомельскай вобласці. У меру хутка, затое бяспечна. З 10 красавіка ў Гомелі карыстанне сродкамі персанальнай мабільнасці будзе на новых умовах. Падставай для новаўвядзенняў стала рэзананснае сакавіцкае здарэнне з удзелам непаўналетніх. Дзяржаўтаінспекцыя ўзмацніла прафілактыку. А вось што наконт самасвядомасці гамяльчан даведвалася Ірына Драбышэўская.
Крутыя манеўры на самакаце пацярпелі фіаска. Нагадаем, гэтае рэзананснае ДТЗ адбылося ў Гомелі 21 сакавіка. Сродкам персанальнай мабільнасці кіравалі падлеткі 15 і 17 гадоў. Юныя ліхачы здзейснілі аднамаментна сразу некалькі парушэнняў правілаў дарожнага руху. Перасякалі праезную частку на чырвоны, прычым ехалі ўдваіх на адным самакаце, што таксама забаронена. Але праскочыць не атрымалася, самакат сутыкнуўся з легкавым аўтамабілем. Узбуджана крымінальная справа. Спецыялісты зараз вырашаюць ступень вины водителя. Лихие ж самокатчики працягнули маршрут, але ўжо ў рэанімацыю. Зараз іх жыццю ўжо нічога не пагражае. По городу 10. По городу 10 км в час? Пригородный 25. 25? Для тых, хто ў патэнцыяльнай небяспецы, супрацоўнікі ДАІ вырашылі правесці нечаканы экзамен на дорогах. Некаторых юных водителяў нават ловили по гарачых слядах. Ты нарушил правила дорожного движения. Вы же знаете, что на всей советской камеры стоят. Если мы поднимемся камеры, посмотрим, как мы переезжаем. Что мы увидим там? Честно, первый раз виделись. Конечно же, разговариваем как с детьми, так и с взрослыми о том, что необходимо слазить с велосипеда, велосипед перекатывать. Стараемся проговаривать, что для своей же безопасности, даже учитывая, что есть некоторые пешеходные переходы, где спешивание не обязательно, лучше слезть с велосипеда, либо со средства персональной мобильности и перекатить его. Резонансное ДТЗ стало подставой для змены умоў карыстання сродкамі персональной мобильности. У областным управлении ДАИ провели рабочую нараду з удзелам кіраўніцтва горада и прадстаўнікамі кікшеринговых компаний. Суместно выпрацавалі шэраг рашэнняў. Внесены предложения о корректировке по порядку использования средств персональной мобильности в части скоростных ограничений, в том числе при передвижении через пешеходные переходы, как регулируемые, так и нерегулируемые, а также мест для стоянки средств персональной мобильности. Было принято решение о том, что в срок до 10 апреля будут внесены корректировки в решение Гомельского горосполкома, а также на текущей неделе будут внесены изменения в Google карты. Мы будем вносить изменения на карту покрытия города Гомеля. Меры, которые нам озвучил как исполком, как и сотрудники ГАИ, довольно суровые. Понимаем, для чего это было сделано, поэтому полностью согласны, принимаем правила игры и готовы содействовать для того, чтобы ДТП в Гомеле было меньше. Самое главное – это ограничение скорости в городе Гомеля. Мы выделим потенциально опасные перекрестки, ограничим скорость до 7 км в час. Также по всему городу Гомелю будет максимальная скорость самокатов 20 км в час, но велодорожки останутся в пределах 25. Также довольно много мест выделено в городе Гомеле со скоростью до 10 км в час. Ограничиваются детские парки для движения. По статыстыцы здарэнняў з удзелам сродкаў персанальнай мабільнасці становіцца менш. У гэтым годзе ў Гомелі гэта быў першы выпадак, а таксама першае ДТЗ з удзелам непаўналетніх. Каб звесці рызыку да нуля, дарожныя правілы перыядычна карэктуюцца. У гэтым сезоне іх абнавілі. Цяпер, перасякаючы праезную частку, на пешаходным пераходзе трэба спешвацца. Выключэнне там, где есть вот такие специальные велосветлофоры. Водителю средств персональной мобильности запрещено двигаться в населенном пункте со скоростью более 10 км в час, по велодорожке более 25 км в час. Не достигнув 14 лет, управлять средством персональной мобильности без сопровождения взрослых, за исключением жилых зон. Также запрещено движение в пешеходной зоне. Між тым, попыт на электросамокаты расце. Мясцовы кіршэрынг прапануе больш за 700 адзінак. Спецыялісты ўпэўнены, у меру хуткая язда па новых умовах попыт не зменшыць. Ірина Драбышевская, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Не назапасіць грошы, а патраціць іх на зімоўку ў цёплых краях, вырашыў пенсіянер з Гомеля. Александр Грынкевіч змяніў зімовы пейзаж на адпачынак ля Чырвонага мора і нечакана для сябе стаў блогерам залатога ўзросту. Яго ролікі з Паўночнай Афрыкі хутка разляцеліся па інтэрнэце, набраўшы сотні тысяч праглядаў. Падрабязнасці далей у сюжэце. Вот это самый такой вопрос, который я задаю всегда всем. Почему вы сидите? Почему вы чего-то боитесь? Ну, почему вы сидите возле подъезда? Почему вы ждете, когда к вам придет эта девка с косой? Вы всегда в состоянии поменять свою жизнь, и притом, ну, качественно поменять. Александр Грынкевич не олигарх и не полковник. Гомельчанин живе у звычайной кватэры и атрымлівае стандартную пенсию. Да ўзросту ставіцца з пазітывам і лічыць, што якасна памяняць сваё жыццё ніколі не позна. А таму гэтай зімой хатнюю обстановку спонтанно змяніў на морскую. С собой замест таблеток и тонометра компания любимой жонки и солнечный настрой. Доброе утро, страна. Как всегда, хочу, чтобы вы с утра улыбнулись,
посмотрели друг на друга и вместе со мной зашли в это прекрасное, очень ласковое, как всегда, море. Такое падарожжа не стандартны тур на 7 дзён, а паўнацэнная зімоўка. Сакрэт бюджэтнага адпачынку ў самастойным пошуку жылля і сваёй кухні. На пару месяцаў жыцця хапіла пенсіі мужчыны і жонкі. Александр упэўнівае, ні ў чым сабе не адмаўлялі. Перелет у нас получился на двоих где-то $460, плюс, значит, проживание в квартире $400 и где-то в пределах $15-20 это коммуналка у нас получалась. Вот, в принципе, все. И у нас были карточки, на которые приходила регулярно наша пенсия. И вот считайте, или вы ее тут проедите, или там. Я знаю женщин, которые сидят возле подъезда десятилетиями в одном и том же пальто. Ну, спрашивается, ну, деньги-то она точно же у нее есть. Ну, зачем их складывать? Для кого? Для чего? Егіпетскае цяпло Александр прывёз дадому ў першую чаргу у добрым самаадчуванні і настроі. За час адсутнасці ў Беларусі паспеў засумаваць па маленькіх радасцях Гомеля, ад смаку мясцовай ежы да паркавых вавёрак, а таму па прыездзе пайшоў любавацца краявідамі. Доброе утро, страна! Ну что, сейчас уже за моей спиной не Красное море, как вы уже догадались, а наша родная речка называется Сош. Всех вас приветствую, смотрите, любуйтесь нашей рекой. Она не так уже сильно отличается от Красного моря, но только что температуры. Дзякуючы трансляцыі сонца і адпачынку пенсіянер стаў папулярным на ўсю Беларусь блогерам. Былы майстар з завода паказаў, што і ў 70 можна змяніць маршрут, хата, крама, тэлевізор на адпачынак у мора. А галоўнае жаданне жыць цікава. Алеся Федарцова при падтрымцы АНТ. На тэрыторыю Тураўскай епархіі Беларускай праваслаўнай царквы прыбыў каўчэг з часціцай пояса Прасвятой Багародзіцы і часцінкамі машэй святых праведных Іакіма і Ганны. Цудатворная рэліквія, якая захоўваецца ў Казанскім саборы Санкт-Петербурга, прыбыла ў Беларусь у рамках духоўна-асветніцкага праекта «Духоўная сувязь». Хрысціянскую святыню раніцай даставілі ў кафедральны сабор святога Архангела Михаіла. Пакланіцца ёй можна да 22 гадзін 1 красавіка. Вернікі звяртаюцца да Божай Маці з просьбай аб вылячэнні, суцяшэнні ў бедах і заступніцтве ў складаных сямейных абставінах і дараванні дзяцей. Просили о здоровье детей, о здоровье всех близких, о благословении семьи. Это событие важно, и, наверное, нужно чуть больше огласки придавать таким событиям, чтобы как можно больше людей об этом событии узнали, пришли и преклонились. Я человек верующий, поэтому для меня это вообще... Я ждала месяц, наверное, как увидела только, что будет святыня такая приедет, и мы обязательно пошли. О здоровье, мирного неба нам, всем своим близким, родным, доченька, чтобы была здоровенька. Щоб братика, может, родили еще для доченьки. 2 красавіка ў 8:30 адбудзецца сустрэча святыні ў Петрапаўлаўскім кафедральным саборы Гомеля. Каўчэг будзе знаходзіцца тут да заканчэння вячэрняга богаслужэння 4 красавіка. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативники наркоконтроля Гомельщины задержали жителя Светлогорского района. Фигурант по месту жительства организовал помещение для выращивания запрещенных растений. При осмотре его квартиры обнаружены и изъяты марихуана, удобрения, полимерные пакеты с грунтом, система освещения, вентиляторы, термометры и гроу-бокс. По данному факту возбуждено уголовное дело. Мужчине грозит до 3 лет лишения свободы. В Добрыжском районе грузовой автомобиль врезался в легковушку. Водитель большегруза двигался по автодороге на Совичи, Красная гора. На 38-м километре на перекрестке не предоставил преимущества и столкнулся с Мерседесом. Как итог, водитель немецкой иномарки госпитализирован. В Гомеле произошло ДТП с участием велосипедиста. Инцидент случился на улице 8-й Иногородней. Водитель автомобиля Volkswagen в районе дома номер 16А наехал на пенсионерку, которая пересекала проезжую часть по линии тротуара на двухколесном транспорте. Пострадавшая доставлена в больницу. В Жлобинском районе также зарегистрировано ДТП. Водитель автомобиля Kia на 215-м километре автодороги Минск-Гомель не справился с управлением, в результате чего врезался в ограждение и дорожный знак. С телесными повреждениями водитель госпитализирован.
Социальные работники Схоникского района обманула 86-летнюю подопечную, подменив деньги сувенирными купюрами. Обвиняемая приобрела фальшивые деньги на одном из маркетплейсов. Воспользовавшись невнимательностью пенсионерки, за которой она осуществляла уход, аферистка поменяла в ее кошельке денежные средства. Данную преступную схему женщина использовала дважды. Таким образом, она похитила у потерпевшей более 3000 рублей. Нарушительнице назначено наказание в виде штрафа в размере 50 базовых величин. Причиненный подопечный ущерб мошенница возместила в полном объеме. В Жлобинском районе из-за неосторожного обращения с огнем при выжигании сухой растительности загорелась баня. Пожар зарегистрирован в деревне Василевичи. В результате повреждены кровля и стена бани. Уничтожена сухая растительность на площади 0,3 гектара. Уважаемые зрители, соблюдайте правила безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. В сухую и ветреную погоду воздержитесь от сжигания растительного мусора на придомовой территории. За незаконное выжигание сухой растительности, трав на корню, а также стерни и пожнивных остатков на полях, либо непринятие мер по ликвидации палов, виновные лица привлекаются к административной ответственности в виде штрафа до 30 базовых величин. В Гомельском районе в результате сжигания мусора в металлической бочке пострадал ребенок. Инцидент произошел в деревне Севруки на территории частного домовладения. С ожогами пострадавшего доставили в учреждение здравоохранения. Подразделения МЧС не привлекались. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. После победы на теннисном турнире в Майами Арина Соболенко практически на 3000 очков опережает представительницу Казахстана Елену Рыбакину в рейтинге женской теннисной ассоциации. В активе белоруски сейчас 11 025 баллов. Помимо этого, после солнечного дубля, победы в Индиан Уэлсе и Майами, Соболенко вышла на первое место и в чемпионской гонке текущего сезона. Белорусские гимнастки взяли бронзу в композиции с обручами и булавами на этапе Кубка мира. Ранее наши спортсменки заняли 8-е место в многоборье. Напомню, первую медаль команде принесла Алина Горнасько, завоевавшая серебро в упражнении с лентой. Второй этап Кубка мира по художественной гимнастике пройдет с 10 по 12 апреля в столице Узбекистана – Ташкенте. Белорусские завоевали 18 медалей международного турнира по боксу в Москве. Лучших участниц соревнований определили в 4 возрастных группах – до 14, 16, 18 и старше 18 лет. В активе белорусской команды 6 золотых, 3 серебряные и 9 бронзовых наград. Победы на турнире одержали Дарья Остапчик, Кристина Банцевич, Виктория Линкова, Юлия Панасович, Марина Мулярчик и Арина Данильчик. Тренерский штаб женской сборной Беларуси по футболу определил состав команды на апрельские матчи отборочного турнира чемпионата мира. На поединки вызваны 23 футболистки. Свою вторую игру в квалификационной группе С6 белоруски проведут 14 апреля в Ереване с командой Армении. А 18 числа в номинально домашнем матче в Грузинском Горе сыграют со сборной Казахстана. 9 июня там же завершат турнир встречей с армянскими футболистками.